Вёска Трава прыгожая для мяне ў любую пару года. Я вельмі яе люблю. Тут я нарадзілася, тут з'явіліся першыя сапраўдныя сябры. Тут моя хата, дзе заўсёды будзе мяне чакаць моя сям'я. У вёсцы жывуць старанныя, працавітыя людзі, якія кожным сваім днём ствараюць прыгажосць, хараством, дабрабыт сваёй роднай вёскі. Трава ўваходзіць у склад Кіеўскага района Гродзенскай вобласці з 20 студзеня 1960 года. На гэтага часу вёска ўваходзіла ў склад Еўрацішкоўскага района Маладзечынскай вобласці. Даследуючы адрэзак часу 60 гадоў уваходу ў склад Кіеўскага района, я змагу вызначыць, якія фактары паўплывалі на жыццё майго мястэчка Травы. Як развівалася і з якімі праблемамі яно сутыкнулася за гэты перыяд. Даследуючы падзеі ў адрэзку 60 гадоў, я змагу знайсці адказы на ўсе мае пытанні і папоўніць праўдзівымі фактамі гісторыю вёскі. Змагу ўзнавіць незаслужана забытыя імёны, пашырыць цікавасць да культуры і гісторыі сваёй малой радзімы, а таксама патлумачыць іншым, што асаблівасці пэўнай мясцовасці могуць проста знікнуць, калі знікне памяць пра іх. Маё даследаванне ў наш час мае вялікую актуальнасць, бо маладое пакаленне амаль нічога не ведае пра гісторыю сваёй малой радзімы. Адна з галоўных мэт майго даследавання – гэта пазнаёміцца самой і пазнаёміць іншых вучняў нашай школы з дзейнасцю тых, хто жыў, працаваў, выносіў уклад у развіццё раёна, пра кіраўнікоў, настаўнікаў, урачоў і іншых, хто жыў, працаваў у той адрэзак часу і працягвае ствараць гісторыю слаўнай вёскі Травы. Задачы – вывучыць і ўзнавіць незаслужана забытыя імёны даследуемага мною перыяду, актывізаваць цікавасць да дакладнасці падзей таго часу, вызначыць ролю дзейнасці арганізацыі ў развіцці вёскі. Метады даследавання – аналіз, сінтэз, параўнанне, абагульненне інфармацыі, гутарка з жыхарамі вёскі і кіраўнікамі дзяржаўных арганізацый, экскурсія і фотасесія ў прышкольным гістарычным музеі скарбніцы роднага краю. Самы шчаслівы чалавек той, хто захоўвае веды духоўнай традыцыі. Жыхары Травы з'яўляюцца такімі людзьмі, бо ў згодзе між сабой жывуць вернікі католікаў і праваслаўных. Тут пражывае прыблізна іх пароўну. У самым цэнтры вёскі знаходзяцца дзве святыні – царква святых апостала Петра і Павла, пабудаваная ў канцы 19 стагоддзя, і касцёл Растварнай Свяцейшай Панны Марыі, пабудаваны ў 20 стагоддзі. На тэрыторыі вёскі Травы размешчаны установы для адукацыйна-культурнага развіцця насельніцтва. У школе праходзяць самыя цікавыя і запамінальныя гады дзяцінства. Тут чэрпаюць глыбокія веды, патрэбныя кожнаму чалавеку. Пачынаючы з 60-х гадоў, колькасць вучняў у школе расла з кожным годам. Нават заняткі ў дзве змены не маглі выратаваць сітуацыю. Узнікла неабходнасць новага прасторнага будынку. У 1963 годзе было распачата будаўніцтва двухпавярховай школы, а ў 1964 годзе школа-гасцінная расчыніла свае дзверы для навучэнцаў. Трапскі слесад сярэдняя школа ідзе ў нагу з часам. Навучэнцы нашай школы прымаюць удзел у розных спартыўных мерапрыемствах, алімпіядах і творчых конкурсах. На працягу многіх гадоў у Травах працягваў дзіцячы садак «Купалінка», дзе малышоў выхоўвалі ў нацыянальным духу найлепшых беларускіх і мясцовых традыцыях. За час свайго існавання дзіцячы сад змяніў месцазнаходжанне аж 4 разы і цяпер знаходзіцца ў будынку школы. Дзейнічае прышкольны гістарычны музей скарбніцы роднага края. Неад'емнай часткай дасуга жыхароў нашай вёскі з'яўляецца Трапскі дом культуры і бібліятэка. Трапская бальніца заўсёды была аб'ектам гонару мясцовага калгаса і калектыва трапскіх медыкаў. Тут заўсёды працавалі і працуюць добразычлівыя прафесіяналы. Таксама пачаў сваю дзейнасць 30 снежня 1991 года калгас аграфермы Травы. Са студзеня 1995 года калгасам паспяхова кіруе Васілеўскі Іван Іванович. Сёння калектыўна-гаспадарчае унітарнае прадпрыемства спецыялізуецца на вытворчасці малака і мяса, адкорме буйнага рагатай жывёлы, вырошчванні лёну, зернавых і зернабабовых. Пасаду старшыні сельсавета з 2014 года займае Марусова Валентина Вячеславовна, якая раней была дырэктарам Трапскай сярэдняй школы. Амаль усе кіраўнікі устаноў і арганізацый, размешчаных на тэрыторыі сельсавета, свае мясцовыя. Часта моладзь пасля атрымання вышэйшай ці сярэдняй спецыяльнай адукацыі вяртаецца дадому, у родную вёску. У ходзе праведзенага даследавання я дасягнула пастаўленай мэты. Я знайшла адказы на ўсе свае пытанні.
Даведалася, калі травы ўвайшлі ў склад Іўскага раёна, якім чынам дзейнічалі розныя арганізацыі і установы, што змянілася за гэты адрезак часу і знайшла яшчэ шмат цікавай, карыснай і патрэбнай інфармацыі. Лічу, што вынікі дадзенага даследавання маюць вялікую практычную значнасць. Магчымасць выкарыстання сабранага і сістэматызаванага матэрыялу для правядзення урокаў гісторыі і грамадазнаўства. Мая работа на гэтым дакладзе не сканчаецца. Я планую працягваць шукаць больш гістарычных звестак пра травы, далучаць да гэтай працы малодшых, прабуджаць у моладзі цікавасць да гісторыі родных мясцін, бо я ўпэўнена, што ў дальнейшых пошуках нас чакаюць не менш цікавыя факты.